І сталася, калі быў ён у нейкім месцы молячыся, як скончыў, сказаў яму адзін з вучняў яго: «Господзе, навучы нас маліцца, як і Ян навучыў сваіх вучняў». А ён гаворыць ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча наш, які ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. І адпусці нам грахі нашыя, як і мы адпускаем кожнаму нам вінаватаму. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Затым гаворыць ім: «Хто з вас будзе мець прыяцеля і пойдзе да яго апоўначы і скажа яму: Сябра, пазыч мне 3 хлябы, бо прыбыў да мяне мой прыяцель з дарогі і не маю чым яго прыняць, а той знутры адкажа, кажучы: не дакучай мне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае са мной у ложку, не магу ўстаць і даць табе. Кажу вам, нават калі не падымецца і не дасць яму дзеля таго, што з'яўляецца яго прыяцелем, дык дзеля яго дакучлівасці ўстане і дасць, колькі яму трэба. Дык і я вам кажу: прасіце, і будзе вам дадзена, шукайце і знойдзеце, стукайце, і будзе вам адчынена. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і таму, хто стукае, будзе адчынена». І калі ў кагосьці з вас, як у бацькі, сын папросіць рыбу, ці ж замест рыбы дасць яму змяю? Або калі папросіць яйка, ці ж дасць яму скарпіёна? Таму, калі вы хоць і благія, умееце даваць дзецям вашым добрыя дары, дык наколькі ж больш Айцец з неба дасць Духа Святога тым, хто просіць яго. І раз выгнаў ён дэмана, і быў ён нямы. І сталася, калі дэман выйшаў, нямы пачаў гаварыць, і дзівіліся людзі. А некаторыя з іх казалі: «Моцаю Бельзебула, князя дэманаў, ён выганяе дэманаў». А іншыя, выпрабоўваючы яго, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іх думкі, сказаў ім: «Кожнае царства, падзеленае ў самім сабе, не выстаіць, і дом на дом упадзе. А калі і шатан падзелены ў самім сабе, дык як утрымаецца царства яго? Бо вы кажаце, што я праз Бельзебула выганяю дэманаў. А калі я праз Бельзебула выганяю дэманаў, дык сыны вашыя праз каго выганяюць? Таму яны будуць суддзямі вашымі. Але калі я пальцам Божым выганяю дэманаў, значыць, прыйшло да вас валадарства Божае. Калі ўзброены асілак ахоўвае дом свой, дык у бяспецы той, што ён мае. А калі дужэйшы ад яго прыйдзе і пераможа яго, дык забярэ ўсю яго зброю, на якую спадзяваўся, і здабычу яго падзеліць. Хто не са мною, той супраць мяне, і хто не збірае са мною, той раскідае. Калі нячысты дух выйдзе з чалавека, бадзяецца па бязводных мясцінах, шукаючы спачынку, і, не знаходзячы яго, кажа: «Вярнуся ў дом свой, адкуль выйшаў». І калі прыходзіць, знаходзіць яго вымеценым і прыбраным. Тады ідзе і бярэ з сабой 7 іншых духаў, горшых за сябе, ды, увайшоўшы, яны пасяляюцца там, і пазнейшыя ў таго чалавека горш за ранейшыя. І сталася, калі гэтак навучаў, адна жанчына з натоўпу, узвысіўшы голас, сказала яму: «Шчаснае улонне, якое вынасіла цябе, ды грудзі, якія выкармілі цябе». А ён сказаў: «Тым болей шчасныя тыя, што слухаюць Слова Божае, ды захоўваюць яго». А калі сабраліся людзі, пачаў казаць: «Род гэты ёсць род нягодны.
шукае знаку, і знак не будзе дадзены яму, толькі знак Ёны прарока. Бо як Ёна быў знакам для нінівцаў, так сын чалавечы будзе знакам для роду гэтага. Царыца з поўдня падчас суда ўваскрэсне разам з людзьмі гэтага пакалення, ды асудзіць іх, бо яна прыбыла з канца зямлі паслухаць мудрасці Саламона, а вось тут большы за Саламона. Мужы з Нінівы стануць на судзе з гэтым пакаленнем і асудзяць яго, бо яны на прызыў Ёны навярнуліся, а вось тут большы за Ёну. Ніхто не запальвае свечкі і не ставіць у сховішча або пад пасудзіну, але на падсвечніку, каб бачылі святло яе ўсе тыя, што ўваходзяць. Светач цела – вока тваё. Калі вока тваё будзе чыстае, дык і ўсё цела тваё будзе светлае, а калі вока тваё будзе нягодным, дык і ўсё цела тваё цёмным будзе. Дык глядзі, каб святло, якое ў табе, не сталася цемрай. Калі ж усё цела тваё светлым будзе, не маючы ані часткі зацемненай, дык усё будзе светлым, быццам свяцільнік у ззянні сваім асвятляе цябе. І калі ён гаварыў, адзін фарысей запрасіў, каб ён паабедаў у яго. І увайшоўшы, ён узлёг. Але фарысей здзівіўся, бачачы, што Ісус не памыў рукі перад абедам. І гаворыць Господ яму: «Цяпер вы, фарысеі, абмываеце тое, што звонку чары і місы, але тое, што ўнутры вас, поўнае сквапнасці і беззаконня. Неразумныя, ці ж той, хто стварыў знешняе, не стварыў таксама нутра? Лепш давайце людзям міласціну з таго, што ўнутры, і вось усё будзе вам чыстым. Але гора вам, фарысеі, што даеце дзесяціну з мяты і руты і з усякай гародніны, а не звяртаеце ўвагі на суд і любоў Бога. Трэба і гэта выканаць, і таго не адкідаць». Гора вам, фарысеі, што любіце першыя лаўкі ў сінагозе і прывітанні на рынку. Гора вам, бо вы, як магілы, якіх не відаць, і людзі, ходзячы па іх, не ведаюць. Адзін з заканазнаўцаў, адказваючы, гаворыць яму: «Настаўнік, так гаворачы, ты нас зневажаеш». А ён гаворыць: «І вам, заканазнаўцы, гора, бо вы накладаеце на людзей цяжары невыносныя, а самі цяжару нават пальцам вашым не кранаеце». Гора вам, што будуеце магілы прарокам, а вашыя бацькі пазабівалі іх. Сапраўды вы сведчыце і згаджаецеся з учынкамі бацькоў вашых, бо яны іх пазабівалі, а вы ім магілы будуеце. Дзеля таго і мудрасць Божая сказала: «Пашлю да іх прарокаў і апосталаў, і з іх адных пазабіваюць, а другіх пераследаваць будуць, каб спагнана была кроў усіх прарокаў, пралітая ад стварэння свету з роду гэтага, пачынаючы ад крыві Абеля аж да крыві Захарыі, які загінуў між ахвярнікам і святыняй. Гэтак кажу вам, будзе спагнана з роду гэтага». Гора вам, заканазнаўцы, што вы ўзялі ключ разумення, і самі не ўвайшлі, і тым, што ўваходзілі, перашкодзілі. І калі ён скончыў, фарысеі і кніжнікі пачалі гвалтоўна наступаць на яго і закідваць пытаннямі пра многае, цікуючы на яго, каб падлавіць у чым-небудзь з яго вуснаў, каб абвінаваціць яго.